Натхняем беларусаў. НАТО дае Украіне яшчэ 70 мільярдаў. Крым не ваш, ніякі храш. Украіна ператварае акупаваны Крым у востраў. Расія зрабіла улётную зенітку супраць украінскіх дронаў. Цяпер у рускую рулетку можна гуляць з верталётнай гарматай. Шалёнага расійская медведзя кантузіла. Лукашенко зачыняе беларускамоўныя крамы ды баніць сацыяльныя сеткі вядомых беларусаў, але беларускамоўныя відэа ў адказ глядзяць мільёны. Тройца добрых навінаў з Паўлам Северынцам. Подписывайтеся на наш канал. Калі вы подпішацеся проста падчас прагляду відэа, яго пабачыць большая колькасць людзей. А Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна. На саміце НАТО ў Анкары 8 ліпеня афіцыйна заяўлена. Яшчэ ў гэтым 2026 годзе Украіна атрымае плюс 70 мільярдаў еўра вайсковай дапамогі. Гіганцкі пакет падтрымкі. Гэта значыць, украінскіх дронаў будзе яшчэ больш. Расійскіх жаўнераў на акупаванай тэрыторыі Украіны і бензіна на нафтаперапрацоўчых заводаў Расіі яшчэ менш, нашмат менш. Больш таго, абвешчана, што ў наступным годзе аб'ём дапамогі будзе мінімум яшчэ 70 мільярдаў еўра. І яшчэ больш таго, у пераўзбраенне альянсу і нарошчванне магутнасці НАТО укладваецца яшчэ 50 мільярдаў даляраў. Скажаце, бабло пераможа зло? Ведаеце, іншым разам і гэта працуе. Такая ж тактыка дапамагла Злучаным Штатам Амерыкі перамагчы і разваліць Савецкі Саюз напрыканцы 90-х. Ресурсаў у блока НАТО ў разы больш, чым у Расіі, а Кітай не спяшаецца ашалеламу медведзю дапамагаць. Прэзідэнт Украіны Зеленскі, выступаючы ў Анкары на саміце, адправіў пасланне НАТО. Вы разумееце, што цяпер Украіна мае самы перадавы досвед і унікальную тактыку ў супрацьстаянні з Крамлём. Цяпер гэта не проста атакаваная ўскраіна еўрапейскай цывілізацыі, але перадавы і самы баяздольны фарпост абароны. Паляванне на шалёнага расійскага медведзя адкрытае. Медведзя падпалілі ва ўласнай бярлозе. Медведь паплыў ад дыму, а паляўнічыя ўзмацняюць аблогу. Для Беларусі гэта добрая навіна. Чым мацней НАТО і Украіна, тым слабей Крэмль. А слабая Расія – гэта дабраславенне для ўсяго свету. Беларусі пасля Лукашэнкі адназначна трэба будзе разам з Украінай уступаць у НАТО, бо нам адным супраць крэмлёўскіх вар'ятаў не пацягнуць. Раней пра гэта баяліся казаць. Ну вось, дабаяліся. Таму цяпер Беларусь у НАТО. НАТО на ўздыме, Масква ў мінусе, Беларусь у плюсе. Другая добрая навіна. Акупаваны Расіяй Крым, з якога ўсё, памятаеце, і пачалося, ператварыўся ў востраў. Пераправы, масты, аб'екты энергетыкі, нафтабазы знішчаныя украінскімі дронамі. На поўначы Крыма ўжо 10-й дзень няма святла. Перабоі з вадой, пра бензіны гаворкі няма. Зірніце, як выглядае цяпер Крым з космаса. Суцэльная чорная дзіра. За апошні тыдзень птахі Мад'яра спалілі ў Чорным моры дзясяткі расійскіх танкераў з палівам. Гэта ж цэлая Цусіма. Украінцы пакінулі цэлым толькі Крымскі мост. І толькі дзеля таго, каб расейцы маглі найхутчэй адпаўсці з чужой зямлі. А ў мацерыковай Расіі нарастае капітальны бензінавы крызіс. Усё новыя і новыя нафтаперапрацоўчыя заводы гараць як запалкі. Чэргамі да заправак хутка можна будзе абмотваць зямлю па экватары. Лаюцца, б'юцца, грызуцца за месца ў чэргах. Эх, Расеюшка! Ну і паслухайце, это ж проста любата, як расійскія чыноўнікі і прапагандысты угаворваюць сваіх суайчыннікаў не перажываць з-за адсутнасці бензіну на запраўках. Старшыня Савета Федэрацыі Валентина Матвіенка. Толькі, калі ласка, не перабольшвайце драматызацыю. Мы выйдзем з гэтай складанай сітуацыі, якую нам ствараюць, зразумела, хто і спецыяльна ствараюць. Трэба не драматызаваць, не вохкаць, ахаць, а разам шукаць рашэнне. Разам, разумееце, шукаць рашэнне. Напасці на Украіну вырашыў адзін Пуцін, а разграбаць і шукаць рашэнне цяпер будуць усе расіяне. Вось як яно працуе, аказваецца. Старшыня Дзярждумы Вячеслав Володин. Трэба памятаць, ідзе спецыяльная ваенная аперацыя. Трэба разумець, што супраць нас калектыўны захад. І таму, калі мы сутыкаемся з выклікам, пачынаем вібрыраваць, панікаваць, гэта ўсё на руку суперніку. Таму яны паціраюць рукі і адразу пачынаюць рабіць далёкасяжныя планы. Раз тут у іх атрымалася, і раз яны ўнеслі напружанне ў грамадства, значыць, можна расхістаць. Хто завібрыраваў, усё, лічыце, ён ужо перайшоў на іншы бок. Такім чынам, хто вораг народа, цяпер ясна. Завібрыраваў у лагер. Прапагандыстка Маргарыта Сіманян. Бензіна няма. Я яшчэ памятаю, як ежа была па картках. Вы не памятаеце, ці што? У маім горадзе ў Краснадары ў 1992 годзе былі купоны, а яшчэ я асабіста хадзіла з вёдрамі за вадой. Не за кока-колай, не за нечым, а за вадой. То бок гэта ўсё лухта, дарагія расіяне, бензін. Рыхтуйцеся, што хлеб па картках будзе і ваду з вёдрамі пойдзем.
Намеснік старшыні камітэта Дзярждумы па ахове здароўя Алексей Курынін наогул шэдэўр. Можа быць, камусьці прасцей бензінавую трывожнасць з псіхолагам перажываць, камусьці з сяброўкамі, камусьці прымаючы нейкія спецыяльныя рэчывы, скажам так, для згладжвання. Але мне здаецца, філасофскі падыход сёння больш карэктны і дарэчны. Ну тут жа проста жывы шнур. Можна жыць так, а можна ускорыцца. Я лічна бухаю, а хто-то колецца. Ну няма бензіна і халера з ім, таварышы. Падумаеш, сям'я, хворое дитя, ехать на працу за продуктами. Ну что вы про бренные, ё-моё. Тут Россия встает с колен уже 5-й год. Треба малую такмачку 101 раз штурмовать. А вы про некие дробези. Бензин. Ставьтеся по-философску. Вам же сказали. Вы же россияне. Товарищи чиновники пропагандисты ведают, про что говорить. Тем больше, что для державных служащих заправка без чарги, а то и на специальных закрытых заправках. Все россияне теперь солдаты. А для солдата все по классице Петра I. Солдат должен иметь вид лихой и дураковатый, дабы своим разумением не смущать начальство. Ну и что россияне? А россияне начинают заниматься самодеятельностью. Вось, например, Министерство обороны Российской Федерации не поставляя на фронт сучасное узброение, а треба неяк поспевать за технологичной Украиной. Давайте сдымем вертолетную гармату и пристосуем ее к тачанку типу зенитки у кузове грузовика. Будем дроны сбивать. Ну-ка, Ваня, прицелься, огонь, батарея. Улетная зенитка отрымалась. Ура! Даешь Донбасс, даешь малую такмачку. Это ж не зенитка, это целая русская рулетка. Давай, родимая, ура! Драпежнага медведя контузила. У медведя хистается голова. И это добро. Москва у нокауте, Украина на узлете, Беларусь у плюсе. Нарешце, третья добрая навіна. Беларускай мовы ў Беларусі і за яе межамі робіцца ўсё больш. Вы ўсё правільна пачулі, не менш, а больш. Зачыняюць беларускамоўныя крамы за апошнія тыдні Гонар, Рагна, Наш Грунвальд, ЛСТР, садзяць у турмы беларускіх выдаўцоў і айцішнікаў, а беларускай мовы ўсё больш. Адукацыйных і асветніцкіх праектаў па-беларуску ў інтэрнэце ўжо тысячы. У 2024 годзе ў Беларусі выйшла 893 беларускамоўныя кнігі і брашуры, 12,5% ад агульнага кнігавыдання. А ў 2025 годзе ўжо 982, это 13,8% ад усіх выданняў. Прызнаюць экстрэмісцкімі сотні кнігаў па-беларуску, а чытачы галасуюць за беларускае. Купляюць і чытаюць беларускія кнігі. Гары Поттера па-беларуску, Караткевіча, Быкова. Нарэшце Біблію па-беларуску. Рэжым баніць беларускія медыа, сацыяльныя сеткі, асвету, нават гурт Наві Бэнд і падручнік мовазнаўства ад Фінцука-Вечоркі, не смяшыце мае прыназоўнікі, пару дзён таму забаранілі. А ў той жа час у Трэц альбо Тік-Ток пасты па-беларуску пачынаюць залятаць на мільёны праглядаў. Людзі бачаць, Масква і Лукашенка, які ўсіх дастаў, разам нішчаць усё беларускае. Але вось адказ, хваля беларускай мовы ў сацыяльных сетках. Насуперак палітыцы рэжыму, насуперак афіцыйнай русіфікацыі беларусы размаўляюць і чытаюць па-беларуску. Лукашенка ў неадэкваце, рэжым у пралёце, беларусы у плюсе. Нам, беларусам, грэх наракаць на Бога, скардзіцца і шкадаваць сябе няшчасных. Давайте паглядзім на суседзяў. Украінцы ўжо 5-й год запар умываюцца крывёй, паміраюць на фронте, прачынаюцца ўначы падчас паветраных трывогаў, корпаюцца ў руінах, стогнуць ад карупцыі, але пры гэтым даюць паддых імперіі зла. Ды так, што Пуцін ужо і ура вымавіць не можа. Што там чытаю ў сеціве? Краіна гіне. Ды перажыла Беларусь і Сталіна, і Гітлера, і невядомую вайну, калі Масква фізічна вынішчала большасць беларусаў. Перажыве і падстаркаватага старшыню Саўгаса, і садыста-кагібіста. Зачынілі 4 крамы беларускага адзення, адчынім за мяжой 10 і будзем набываць у сваіх, каб яны акупіліся. Баняць 10 беларускіх кнігаў, напішам яшчэ 50. І заставім дома ўсе паліцы, каб дзеці днямі чыталі па-беларуску. Арыштавалі яшчэ аднаго ксяндза, які вёў імшу па-беларуску. Прыйдзем у касцёлы ў Беларусі на знак салідарнасці, каб маліцца і спяваць Богу на роднай мове. Прымаем выклік, а не хаваемся ў бульбу. Мы з вами вялікі партызанскі народ. Столькі разоў тапілі і сплаўлялі да хаты дзясяткі заваёўнікаў ды акупантаў, што пальцаў на руках і нагах не хопіць пералічыць. Проста цяпер, з 16 па 19 ліпеня на Беласточыне ля самай беларускай мяжы самы вялікі беларускі фэст замежжа, тутака. Сустрэчы, абмеркаванні, прэзентацыі, канцэрты па-беларуску. Прыязджайце, далучайцеся. Сам буду там. У пятніцу а 21-й выступаю на адкрыцці, у суботу а 15-й удзельнічаю ў дэбатах Алексея Дзекавіцкага, хто аб'яднае беларусаў. У нядзелю а 12:30 у намёце Ведака прэзентую сваю кнігу «Беларусь – гэта святое». Зачыняюць беларускія фэсты ў Беларусі, прыедзем на тутаку тут. Словом, сябры беларусы,
Не трэба прасіць Бога, каб прыбраў цяжкасці. Трэба прасіць, каб даў больш моцныя плечы. А як робяцца больш моцнымі плечы? Слушна, калі пераадольваем цяжкасці і не здаемся. Дзякуй Богу за ўсё, што ёсць. Цяжар – гэта наша трэніроўка перад вырашальнай бітвай. Вучымся падымаць цяжары і падкачваемся разам. Увесь свет рыхтуецца дабіваць кантужанага звера ў ягонай бярлозе. Беларусы не могуць прапусціць такую ударную талаку. Давайце-ка падкачаемся і павышай нос. Абернем зло на добро. Тым больш і добрых навінаў у нас, беларусаў. Апошнім часам навалам. Верым, можам, пераможам.